Клуб тут огроменный, амаль на увесь вулик. Вау, супер. Супер, молодцы. Невядома, колькі кармоў засталося у пчаліных сем'ях, таму я вырашыў, дзе магчыма, вось зверху пакласці рамку, падрыхтаваў рамку мядовую. Гэта была сям'я, якая памёрла з невядомай прычыны. Асыпалася. Відаць, не хапіла масы пчалы для таго, каб гэтую зіму суровую ператрываць. І цяпер я пускаю гэтыя рамкі ў справу. Ужо канец лютага. Вось, хочацца падсілкаваць, каб дакладна яны дажылі да цёплых часоў. Калі, напрыклад, мала пчалы, тады яны могуць больш есці, каб сагрэцца, больш ужываць кармоў і, значыцца, больш траціць сілаў. Таму я прыняў такое рашэнне. Бо адна сям'я ў мяне загінула. Калі я залез туды, я знайшоў рамкі з кормам, але пчолы ўсе асыпаліся. Вось, кладу наверх ім рамку. Тут у нас падмор. Потым можна перавярнуць праз некаторы час пазней. Так, вось, значыцца, паклаў рамку. А вось пчолы. Добра, там кандзі ўжо падкладваў, мабыць, рана, але тады яшчэ вось. Добра, спадзяюся, дазімуюць. Вось даў ім рамку зверху кармавую. Жужжаць, клуб там вялікі, амаль на ўвесь вулік. Хачу ім дапамагчы дазімаваць, бо я па факце не ведаю, колькі ў іх там кармоў. Так, тут троху падмору. Цяпер і гэтую сям'ю троху падсілім. Клуб тут аграменны, амаль на ўвесь вулік. Вау, супер. Супер, молодцы. Так, і гэтую смакату зараз ім туды надставім. Так, вось такая прыгажосць. Смачна есці. Добра дазімаваць.